Так, лупа, ага, сюди 133, так, о, окуляри, так, їх так само, о, сюди. О, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. А я вось ревизию свайго чароўнага куфэрка раблю і зусім пра час забыўся. Любыя прадметы любяць парадак, але вы, мои любыя, важней за ўсё. Таму я хуценька, зараз, мои хорошие, о, я хуценька, так, о, так, зараз. Добрый вечер! А где усе? Я чула голос дядули, а вы? Дядулечка, вы где? О, Яна, привітай. Добрый вечер, Топа. Ты дядулю не бачил? Ні яго, ні куфра. Дзіўна, у гэты час ён заўсёды ў пакоі бывае. И мне подалось, что я чула яго голос. О, Яна, паглядзі, а гэта не яго нататнік? Ой, яго! Ён чамусьці ўсе свае рэчы перапісаў. А что тут такого? А тое, што дзядуля да нейкай адказнай справы рыхтуецца, а нам нічога не гаворыць. Мы у яго не пытались. Раскажа ён табе. Трэба за ім прасачыць, і я ведаю, што мне дапаможа. Топа, ты куды? Хвіліначку, вось так. Ой, Топа! Топа, что с тобой? Так трэба. О, я прычапіў спецыяльныя вушы, якія чуюць нават, як кветкі размаўляюць. О! Ух ты! Дай поглядеть! Пачакай! Заб'еш настройкі. А думки яны могуць прачытаць? Паспрабуем. Ой, што гэта за гукі? Я працую, не перапыняй. Ой, хутка даведаемся, што наш дзядулечка задумаў. Ой, добрый вечер, деточки. Прабачьте, затрымаўся, мои кветочки. Дядулечка, а вы тут вось забылись. Ой, дякую, шукаю, не знаходжу свой нататник. Ой, что, Топа, это ты? Гэта ён, дядулечка, ён. А что с твоими ушами, Топа? Ты не захворел? С Топом усё ў парадку. Ён просто эксперимент праводзіць. А чаму ён сам нічога не гаворыць? Я ж кажу, эксперимент. А гэта абавязкова? Трэба. Потым ён сам раскажа, што атрымалася. Ой, які дзіўны мядзведзік наш сёння. І цікава, што за эксперымент ён праводзіць. Напэўна, вызначае, колькі можа гадзін прамаўчаць. Янка, ты навошта ўвесь час з дзядулем размаўляеш? Я на яго думкі настроіцца не магу. Твае іх увесь час перабіваюць. Ой, добра, Топачка, я буду молчать. Ага. О, а ведаеце, колькі кілаграмаў карысных рэчаў у маім куфры, а? Ой, што гэта? Топачка, вось гэта вушы. Ой, не баляць. Ты на вуліцу без шапкі не хадзіў? Топа, дакладна не захварэў? Ты вельмі на аднаго героя з мультфільма падобны. Падкажаце, на якога? Дядулечка, у Топы спецыяльныя вушы, каб вас лепш разумець. Мяне? А хіба я на якой замежнай мове гавару? Ён кажа, што можа вашы думкі падслухаць і ўсе вашы сакрэты разгадаць. Ой, вось які разумнік. Топа, і што ж я зараз думаю? Ну, а? Што? Про тое... Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой. Топа, адказвай хутчэй. Ну вельмі хочацца ведаць, ці справіліся твае дзіўныя вушы з заданнем. Вы увесь час мяне ад справы адрываеце. Пытаннями засыпаете. Усе мои настройки вас і збіваюцца. Ой. Каб даведацца, пра што сябар думае, не патрэбны ніякія спецыяльныя вушы. Ну, а калі хочацца ведаць якую-небудзь таямніцу? Чым больш сябры размаўляюць паміж сабой, дзеляцца радасцямі, сваімі перажываннямі, тым лепей яны адзін аднаго разумеюць. Ой, дзядулечка, я па адным вашым поглядзе разумею, што вы зараз скажаце. А я пакуль што не. Калі вас нешта цікавіць, не трэба ніякіх хітрыкаў, спытайце, і я з задавальненнем адкажу на ўсе вашы пытанні. І нават, што гэтыя спісы ў нататніку значаць. О, а вы толькі пра гэта хацелі даведацца. Ой, яшчэ шмат пра што. Ага. Усе сакрэты сам вам раскрыю, а пакуль пакажу мультфільм. Куфар чароўны, калі ласка, перанясі нас у казку. Вось так і было. Ой, дзядулечка, раскажыце яшчэ пра... Усё за адзін вечар не раскажаш, ды і час позні. Так што бяжыце мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. А вы нам сон чароўны абяцаеце? Абавязкова. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.